У пачатку тыдня наш раён у рамках візіту ў Магілёўскую вобласць наведала дэлегацыя з японскага горада Такео на чале з намеснікам мэра Масадзі Кітагава. У склад японскай дэлегацыі ўвайшлі намеснік мэра горада Такео, дэпутаты гарадскога савета, кіраўнікі будаўнічых арганізацый, устаноў дашкольнай адукацыі, кампаніі па перапрацоўцы і продажу прадуктаў харчавання. Прыезд прадстаўнікоў Японіі на Магілёўшчыне адбыўся ўпершыню, меў дзелавы характар і прайшоў у рамках візіту ў адказ пасля наведвання Японіі послом Беларусі. Наведала дэлегацыя і Шклоўскі раён. У нашым раёне японцаў зацікавіла дрэваапрацоўка, у прыватнасці каркасна-панельнае домабудаванне. Наведаўшы цэха каркасна-панельных дамоў, клееных і габляваных вырабаў на філіяле домабудавання завода газетнай паперы, яны на свае вочы пераканаліся. Жыллё недарагое, экалагічнае і хутка ўзвадзімае. Такія дамы досыць моцныя, могуць вытрымаць землетрасенне сярэдняй сілы, што немалаважнае для сейсмонебяспечной Японии. В Беларуси используются более толстые стены в связи с необходимостью защиты от холодных условий проживания. В Японии теплее. У них другая технология обработки древесины. То есть они ее склеивают, но дополнительно еще обрабатывают разными веществами, которые препятствуют, во-первых, почве древесины, гниению, образованию у них паразитов. То есть обработка дополнительная есть. Действительно, в последнее время в Японии часто происходят землетрясения сильные. И для того, чтобы быстро восстановиться, для того, чтобы обеспечить людей жильем в подобных условиях, белорусские технологии, вот как нам сегодня продемонстрировали, они достаточно крепкие, надежные, поэтому могут быть использованы в случае восстановления регионов, пострадавших от чрезвычайных ситуаций, таких как землетрясения. Красивая конструкция, да, редко бывает, потому что это очень красивый европейский стиль, это для нас экзотика. Да, вот сейчас вот японские молодые люди, они живут в европеизированный стиль, поэтому да, думаю, что это такая потребность. Будет большая возможность потребления таких домов в Японии. У аграгарадку Александрыя дэлегацыя наведала сярэднюю школу, а таксама музей школу, дзе вучыўся прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко, і дзе ўлетку гэтага года была адкрыта экспазіцыя, прысвечаная навучальнаму працэсу часоў савецкай эпохі. На афіцыйным прыёме, які прайшоў у зале нарадара выканкама, японскія госці адзначылі, што былі вельмі рады наведаць Беларусь. Падзякавалі кіраўніцтва нашага раёна за сардэчны прыём. А ў завяршэнні сустрэчы прадстаўнікі двух бакоў падпісалі мемарандум аб узаемаразуменні паміж гарадамі Шкловам і Такео, аб усталяванні пабрацімскіх адносін у галіне эканомікі, гандлю, культуры і адукацыі і іншых сферах і абмяняліся памятнымі сувенірамі.